Я лічу, што ў Беларусі не адбудуцца дэмакратычныя змены да сих пор, пакуль за кратамі будуць знаходзіцца палітвязні. У Беларусі нельга казаць ні пра ніякую палітычную лібералізацыю да тых пор, пакуль існуе артыкул як 193 прым. Артыкул за перакананні людскія, за якога можна за людскія перакананні адправіць за краты. Я лічу, што нельга казаць пра ніякія дэмакратычныя змены ў той час, пакуль Лукашэнка асабіста не папросіць прабачэння ці не прызнае хаця б судовую памылку усіх тых зняволеных, каторыя знаходзіліся па нейкіх палітычных матывах за кратамі. Пакуль гэтыя людзі публічна не будуць названы ні вінаватымі, ніхто не дасць гарантыю, што за кратамі не з'явяцца новыя палітычныя апаненты.